Чувакі, гэты дзень настаў. Вось тут якраз трэба ўставляць тое, як я гаварыла. Я ненавіджу Італію. Все пока. Больш я сюды у бліжэйшай будучыні не прыеду. Ну, ведаеце, просто так адбылося, што мяне знаёмыя паехалі на біенале, і я такая: а я таксама хачу на біенале. Яно ж раз-два гады. І я такая: о, квіткі за 20 баксаў у Венецыю, мы ляцім. Я просто спадзяюся, што там не будзе шмат такіх людзей, як мы, якія такія: апошнія дні, пагналі ўсе на біенале ў Венецыю. І яшчэ я сабе вызначыла такі трошкі челлендж. Я не баюсь камеры. І нават мне падаецца, што я нават больш упэўнена размаўляю з камерай, чым з жывым чалавекам. І я баюсь здымаць сябе на вуліцы. Калі я здымаю, тыпу, просто від горада, то гэта на ўзроўні пупа адбываецца, потому што я такая, типа, вот это той горад. Вось, у гэты раз я хачу зрабіць все супер якасна, і я хачу змагацца з гэтым вось сваім страхам. І зараз я пакажу трошачкі, як я сабралася у гэтае ўсё. Торба Дикис. Я набыла спецыяльна для гэтага падарожжа, таму што ў мяне толькі маленькі заплечнік. Тут ёсць там кармашкі, можна ваду палажыць, можна там докі палажыць, не ведаю. І ўнутры вельмі шмат прасторы, і яна падыходзіць пад ручную кладзь. І так, што мы бярэм? Што ў маёй торбе дубль 2? Кашалёк. Тут акуляры сонечныя, бачайце. Тут мае вельмі важныя запасы. Так, сорі. Гэта Супер 8 стужка і стужка Портра 160 на фотик. Супер 8 у гэтым падарожжы будзе займацца Клім, таму што я баюсь, што ў мяне проста на біенале не будзе часу хадзіць па гораду, прыгожа ўсё. Тыпу, я весь сонечны дзень просто. Тут у нас камера, тут торба ў торбе. Гэта маленькая торба, з якой я буду хадзіць па гораду. І чехол для камеры. Ага, і фотик. І, канешне, DJI. Тут уже заправлена одна стужка, свежая зусім. І я взяла другую на всякий выпадак. Далей. Наши, типа, essentials. Вось гэта амаль усё, што я возьму. І вось тое, што вы бачылі, да? Карацей, тут касметыка, розныя касметычныя штукі. Тут зараз майткі. Ну і таксама розныя касметычныя штукі, расчоска, там пудра, всякая фігня, скінкер, зубныя штукі. Вось гэта, дарэчы, вельмі крута ў дарогу браць. Думаю, взяць з сабой яшчэ толькі, можа, майку ці две. Вось, да, засталіся толькі правады. І ўсё. Усім добрай раніцы. Хьюстон, у нас праблема. Насмарк і жудасна баліць горла. І аддае вуха. Непрыемна. Зараз 7 ранку. Збяремся і паедзем. Я спадзяюся, што ўсё пройдзе. Зараз буду мёды проста херачыць лыжкамі. Так, дзень добры. Мы ўжо в аэрапорце. Вось, пахавалі макі. Крыцей. Я летала на самолете уже разоў 150. І, ну, не 150, но 50 дакладна летала. І кожны раз я баюсь і абсіраюсь. І абсіраюсь я у прамым сэнсе гэтага слова. О, Боже. Якія навіны? Мы прилетели в Болонью.
І зараз у Кліма працовний міток трохи. Я тут уже розвідала, куди нам вести, як нам їхати до Болоні. Потім ми приїдемо на Болоні Централі і оттуда, люди. И оттуда на Тюгняку поедем в Венецию. Осталось 10 хвилин до Венеции. Хочу розповісти про нашого суперкрутого пілота, який просто ми зайшли, і він такий: «Здравствуйте, я ваш пілот, все такое, капітан корабля, підписуйтесь на мой інстаграм». І потім він там раз у годину такий: «Ось у нас там по правій стороні пригожий видок на Любляну, а ось у нас по іншій стороні пригожий видок на Альпи, а ось там некую Катажину віншуємо з 18-тим днем народження». А мужик, який хотів ведати некий там ісход матча у Катарі, то типа ось такий результат. І підписалися і будемо за ним слідкувати. Добре, добре. Мы заселились. Завтра буде рум-тур. Нормально, потому что уже 8, супер долго ехали. Такий пришпільний видок на канал. Как только было нечто бачно. Тут ось канал. Ідем хавать піцу, пить вино. Завтра буде новий день врешті. Я почну. Я знайшла супер пригоже місце для снідання. Тут за 11,50 сок, омлет, круасан і кавка. Передопошній день бієнале. Черга на вход. Звісно, всього чекала, але не такого. Можна ходити по режиму. Вау, вау. Я бы хотела себе такое домой. И такое. Если бы сюда картошечку пульнуть в эту землю, то был бы белорусский павильон. Блин, поглядите на это. Чисто я зранку. Боже, мої коментарі просто максимально disrespectful до артистів, sorry. Я просто спала 4 години. І гэта со скур реальних. Окей. Прилегчення.
можна чіпати. О. Гася, какой... Вау. Гэта зал Шрека. Боже, как я... Гэта тая мастачка, у якой Супрым сабралі лога. О, точно настоящая. Я тут щиро кайфанула, конечно, просто шик і розслабон. Боже, тупо я і мистецтво. Я повинна сказать, что Латвия покуль что мой фаворит просто. Офигенно. Я боюсь все не поглядеть и бегаю просто по гэтым павільёнам як шалёная. Вось, а гэта Арсенале, гэта старая былая судоверфь. Я такая, блин, я соромлюся здымаць, типу, і говорить, мало ли я буду перешкажаць людям глядзець на ўсё. І просто в павільён заходзіць чувак, і ў яго грае на телефоне музыка гучна. О, Miss Girl, смотрите. Miss Girl. Окей. Мне падаецца, што я псую людям картинку. Спокойно, просто немагчыма.
Блін. Італія на приколдесі просто зачинена. Окей. Боже. Угу. Окей. Боже. Боже, я хотела отпочнуть. Коли ласка. Що павільйон Італії гэта просто нешта. Industrial life. Вау, чого не бачно. Каб я могла писать, тут пахнет водой и бензой одночасово, и огоньки горать, и хлоркой. Коли тут подлога така ж холодна, як дома, то Боже, як добре на сонці. Я вже забула, що це таке. Реально. Забыла, что я хотела сказать. Ось. Да. Ой, салатки. Глядите. Салатки. Это павільйон Саудовської Аравії. І эта штука, вона зроблена, я так розумію, з пальм. І тут пахне, як бабулі пупуні ведеться на сеновалі. Сердечно не граю, виділяюсь на Бієнале один день. Я вже скончила з Арсеналя і йду в Жардині. Мені супер сподобалося, але є така штука, як типу sensory overload. Вельми шмат картинок, гукаў, фактур, тэкстур. І тяжка гэта ўсё неяк апрацаваць в один прысест. Вось. Яшчэ мы як дурні учора заплатілі за паром по 9 евросов, а насамрэч Венецыя вельмі маленькая і можна хадзіць пехам всюди. Але вже ця вулиця подобна до Бреста просто. Окей, будем думать, что мы идем в правильном кірунку, потому что я только... Я не ведаю, где я, як засюди. Кудись іду. Ну... Боже. О, кіт. Я, короче, думаю, что иметь собаку и мешкать, жить у Венеции на выспе, менавіта, это пытка для собаки, потому что тут просто всюди асфальт, всюди бетон,
І, ну, типу, для любой собакі, нават для чихуахуа, гэта просто жесть. Тут няма травы нідзе. І, не ведаю, для мяне гэта дзіўна, типу, трэба паважаць сваіх жывёл. А собак тут шмат. Ну, можа, я такая маньячка. Так, вы бачыце, я справляюся са сваім чэлленджам. Я хожу па вуліцы і размаўляю з камерай. Не супергучна, але нормально. О, хотела сказать матом, але просто... Ой, чуваки. Все, мне уже и на суседзяў шумных похер. І на ўсё похер. Паглядзіце на гэта. Ой. Уй, ай, ій. Боже. Як прыгожа, я хачу мешкаць там на выспе нейкай, якой-небудзь з тых. Калі будзе шмат грошай у мяне. Я в шоках просто, чувакі. Вау. Трэба адшолкаць гэту стужку і змяніць на новую. Я думала, што я дарэмна ўзяла дзве, а нет. Так, не поразбирать все. Так, старую тоже. Добре. Есть. Окей. Парк. Нічого не бачно, да? Ну там парк. Зараз приближу. Там парк. Дякую. Нічого не бачно. Окей, ладно. Ну, ёсць крацей. Мне асноўная выстава найбольш спадабалася, тому што там было... Я думаю, што, ведаеце, калі абмежаваная трошкі прастора, хотя там вялікія былі штукі. Ну тут, крацей, ёсць такія выставы, типа у Канады просто фоткі. У Японіі, ну, типа, иммерсивная светагукавая штука. І ты такой... Вось пакой з дыванамі. Вось гэта было круто. А вот это такое, типа... Павільйон Іспанії, Іспанії. Там голые белые стены.
ты такой, что хотел сказать аўтар? Хз. Блин, вось чэргі, тыпу, I don't know. Гэта, канешне, моя памылка, што я вырашыла ў апошнія дні прыехаць, но... Ці можа мужчына рабіць інсталяцыю пра... Ну, карацей, гэта, тыпу, жаночыя вантробы. Так. І гэта павільён Егіпта. І у мяне шмат пытанняў. Я думаю, што мужчыны не могуць выказваць ніколі. І гэтага ўсяго. Ведаеце, вы разумееце, аб чым я? Я не разумею. А цяпер у мяне іншая думка. Гэта павільён Сербіі. І як вы думаеце, наколькі інстаграмнасць мастацтва ўплывае на яго кошты? Ну, ведаеце, на яго каштоўнасць. Таму што шмат экспазіцый тут на біянале, яны, як бы так сказаць, вельмі інстаграмавыя. І мне падаецца, што гэта не ок. Хаця, можа быць, я проста зануда. Типа, я такая, боже, Інстаграм, ён паўплывае на наша жыццё, на тое, што мы едзім, на тое, што мы апранаем, на тое, што нам падабаецца. Ведаеце, што яшчэ смешна? Што ў ўсіх краін вельмі прыгожыя будынкі. Ёсць простыя, ёсць сярэдне простыя, вось там Швейцарія, просто коробчык. А тут не памятаю што. Ну, крыцей, всё даволі проста. Там вось таксама нейкі такі домик. Кажу вам, глядзіце зелень, вы уже стаміліся. Крыцей, да, там Іспанія, там Бельгія, или не Бельгія, ну, крыцей, да, всё такое простенькое. Тым часам Россия. Упс, Россию не бачна. Ну і добра, што не бачна. Паглядзіце на гэта. Крынж. Тут людзі не ведаюць, чаму павільён Расіі зачынены. Сметниц в Венеции одна на квадратный километр. І вось все акуркі, якія накідалі заўчора, яны сёння, калі падтапіла Сан-Марка, яны ўсе змылись у мора. І ўсё смецце, і ўсё астатняе. Найс. Мы зайшлі ў краму Гуччі, і я прымерыла сабе торбачку за 3600 евро. Калі-небудзь, я думаю, яна прыгожая. Яна столькі не каштуе, ачвіжце. Да. Чуть-чуть. 3. Все, nie все. Dziękuję bardzo. Ну, не горит. Глова. Так, окей. Рум-тур. О, боже моя! Сколько? 27? Спальня.
кухенки трошки холодней. Туалета. 100 євро цуденне. Доброго ранку, зараз 6 утра, ранці. У нас тут трошечки срачик. У нас на малюшка снідання. Кавка з канолі. Канолі, я думаю, називається. Я, до речі, вчора врешті прочитала все, що треба змінити про Венецію. Наприклад, я не розуміла, як я розбудувала. По-перше, у мене было такое, типа, мне было соромно, что я, бачите, не ведала, як побудувала Венецію. Потім я подумала, колькі венеціянців, сорі, ведаюць, як побудовано Троецкое предместье, да, ці там, дзе протікає рака Неміга, ці дзе знаходзіцца Львовская пушча. Я зразумела, што, канешне, гэты прагніўшы захад на нас уплывае даволі моцна, таму што такой, я вось не ведаю гэтага, значыцца я дрэнны чалавек, типа таго, да, што зусім неправда. Мы не абавязаны ведаць, як пабудавана Венецыя, так што. Вось, як яна пабудавана. Апынулася, што яна пабудавана на мностве выспаў маленечкіх, а каналы гэта былі пралівы паміж выспамі, таму яна не стаіць у вадзе, проста не бачна заплотнай забудоўкі, ніякіх адзнакаў таго, што гэта выспы і калі, боже, вы што не зразумееце? Ужасно. Вось. Глубиня канала 2-3 метра. Глубиня Гранд-канала, гэта самы шырокі, 6. Вось. Гэта ўсё, што я хацела ведаць пра Венецыю. Блин, какой свет. Но нам туда. Или нет? Или да? Да. А мы тут были. Мой рост. Ну что, фотку? Венецианскую давай.